Зрабі так. Прыедзь, пасадзі іх перад сабой абаіх, скажы: «Мне трэба з вамі пагаварыць». І пачынай плакаць. Плач пра тое, кім яны для цябе не сталі, што так ніколі не пасталелі, як ад саміх сябе не абаранілі, як ім нельга верыць, што глядзець у акно цікавей, чым з імі. А «я так падобна да вас» гучыць невылечна. І каб збегчы, кідайся ў абдымкі не тых. Як вынаходзіш прыняцце і любоў. Як трывога стае раней за цябе і напявае: «Спі, дзетачка, спі, там вусцішна і небяспечна. Ты не зможаш сама, не спрабуй паверыць. Знайдзі, да каго прывязацца, прысмакчыся, прыліпні, няхай ён нясе за цябе адказнасць. А ты яшчэ трошкі пабудзеш маленькай». Плач гучна, захлынаючыся, не рабі паўз, каб яны не паспявалі з табой не згаджацца. Няхай не разумеюць, задаюцца пытаннямі, разгублена пераглядаюцца і вінавата маўчаць. Калі ва ўсіх тваіх перамог не атрымалася, можа, хаця б віна нарэшце іх аб'яднае. Уздоўж дарогі ні кветак, ні слёз, толькі звон стаіць увушшу. Я хачу быць зноў целам сваім. Не чырвоным, не белым, не чорным, не рукамі, што трымаюць папрок, а басанож па траве. Надзяваю на парстак і лашчу твае валасы. Калі я так з пальцамі, уяві маё сэрца. Жывая жанчына, не штандар, не надзея. Хачу вярнуць сабе голас і цела. Можа быць, я ніколі так моцна гэтага не хацела. Гара і цень гары. Мой цень і цень ад ценю. Так і ідзём праз лес, баючыся ўсяго. Карчоў, слізкіх вусеняў, таго, як дрэвы размаўляюць. Нібыта гэты свет заўжды круціўся вакол мяне. Нібыта карані пасярод сцежкі тырчаць адно, каб я праз іх упала і падала ўсю дарогу. А мох на дрэвах не расце, каб мне не быць арыенцірам. Чаго яшчэ чакаць ад ценю, што ідзе па цёмным лесе?